Як промінь сонячний Працлава, Галина Сінякова. Як промінь сонячный Працлава, яна на целый свет прозяла, служила Богу ды айчыне, жить будзе вечна Еўфрасіня. Працлаву бацькі хрысцілі, вучылі чытаць, пісаць, навукі яны любілі, хацелі пра свет шмат знаць. Прыгожаю вельмі і здольнай князёўна Працлава расла, з малітваю шчыраю вольна, з вераю ў Бога жыла. Як кветка да свету імкнецца, навукі душа так жадала, самоты не ведала сэрца, вучэнню час прысвячала. Розныя кнігі чытала, ды творы ад багасловаў, этычныя ідэалы шукала у святых прамовах. Жыла яна, кнігі пісала, хоць праца нялёгкай была, прамым і буйным уставам далоні замест стала. Пісалі кнігі марудна, складаны працэс пісьма, ды воля была магутнай, засвоіла ўсё сама. Старанна выводзячы літары, падпершы каленам далонь, здолела ўсё з малітваю, свяціў ёй нябесны агонь. Рабіла нялёгкую справу, блажэнная Еўфрасіня, недзеля гульні, забавы, служила Богу, радзіме. Ад продажу кніг прыбытак таму, хто прасіў, аддавала. Руплівасць яе не забыта, натхніла людзей нямала. Так быў і Францыск Карына, быў полацкі Сімеон. Ёсць гонар, слава айчыны, Еўфрасіня да нашых дзён. Памяць нявесты Хрыстовай, і светлая, і святая, жывуць яе справы і словы, і сёння яна жывая. У сэрцы мудрасць ад Бога яна вялікую мела, пакрыўджаным дапамогай заўсёды была, як хацела. Смуткуючым суцяшэннем, наведваннем хворым была, дзеля распранутых адзеннем быць усім дзеля ўсіх змагла. Нявесты Хрыстовай слава вавекі зямлю не пакіне. Прыйшла яна ў свет Працлавай і вечна жыве Еўфрасіняй.